У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 29 студзеня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Войска Лукашэнкі гатовае збіваць у небе над Беларусю цывільныя самалёты. Намеснік камандуючага вайскова-паветранымі сіламі і войскамі паветранай абароны Леонид Давидович у эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў, што прагназуе правакацыю беларускай паветранай прасторы падчас правядзення гэтак званых выбараў 25 лютага. Нас цяпер прамацваюць і будуць далей працягваць прамацваць з, скажем так, імкненнем ацаніць нашыя магчымасці. Можаш справакаваць нас на нейкія дзеянні, як мы сябе павядзем у той ці іншай сітуацыі. Калі на нашу тэрыторыю заляціць які-небудзь цывільны самалёт, мы, вядома, будзем вымушаныя ўжыць па ім зброю. Украіна прызначыць адмысловага прадстаўніка ў справах Беларусі. Пра гэта са спасылкаю на ўласныя крыніцы паведамляе выданне «Рэформ». Паводле журналістаў, пасаду зойме былы амбасадар Украіны ў Беларусі Ігор Кізім. Крыніцы выдання зазначаюць, што новае прызначэнне для спадара Кізіма зацягнулася. Планавалася, што ў статусе адмысловага прадстаўніка ён возьме ўдзел у сустрэчы аб'яднанага пераходнага кабінету з дыпламатамі Эстоніі, Швецыі, Польшы і Літвы на мінулым тыдні. Лукашенко працягвае свой трохдзённы візіт у Расею. Сёння ў Санкт-Петербурзе разам з Пуціным яны праводзяць паседжанне найвышэйшага дзяржаўнага савету гэтак званай саюзнай дзяржавы Расеі і Беларусі. Запланаваныя і двухбаковыя перамовы. Без сюрпрызаў. Пакуль Пуцін сустракаецца з Лукашэнкам, яго без асабістага ўдзелу зарэгістравалі кандыдатам на прэзідэнта. Пасведчанне кандыдата замест дзейнага кіраўніка Расеі забраў галава ягонага перадвыбарчага штабу, актор Уладзімір Машкоў. Пуцін стаўся чацвёртым зарэгістраваным кандыдатам. Раней ЦВК пад кіраўніцтвам Элы Панфілавай выдала пасведчанні кандыдатаў гэтак званым спойлерам. Кіраўніку ЛДПР Леоніду Слуцкаму, дэпутату ад КПРФ Мікалаю Харытонаву і прадстаўніку партыі «Новыя людзі» Уладзіславу Даванкову. Прэзідэнцкія выбары ў Расеі пройдуць з 15 да 17 сакавіка. Беларусь плануе выпусціць першыя самалёты ў 2026 годзе, заявіў віцэ-прэм'ер Пётр Пархомчык. Вырабляць 19-месны самалёт будуць супольна Баранавіцкі авіяцыйны рамонтны завод і расійскі Уральскі завод грамадзянскай авіяцыі. Са словаў Пархомчыка, да 2030 года плануюць выпусціць 85-100 адзінак авіяцыйнай тэхнікі. Расійскія самалёты працягваюць скідваць бомбы на свае ж гарады. Тэлеграм-канал «Астра» паведамляе, што ў суботу дзве авіяцыйныя бомбы ФАБ-250 упалі на тэрыторыі Белгародскай вобласці. У выніку скідаў боепрыпасаў ніхто не пацярпеў, яны не ўзарваліся і былі знішчаныя на наступны дзень. Адзначу, што гэта як мінімум 6-ы вядомы выпадак, калі расійскія самалёты губляюць авіабомбы на сваёй жа тэрыторыі. У студзені па адной бомбе упала ў Белгародскай і Воронежскай вобласцях. Увесну мінулага года ў Белгародскай вобласці падалі 3 бомбы. Прычым праз выбух адной з іх у Белгарадзе пацярпелі 3 чалавекі. Былі пашкоджаныя дамы і аўтамабілі. У выніку атакі беспілотнікаў на амерыканскую базу на мяжы Сірыі ды Іорданіі загінулі 3 амерыканскія жаўнеры. Яшчэ 34 атрымалі раненні. Прэзідэнт ЗША Джо Байден заявіў, што за атакою стаяць групоўкі, якія падтрымлівае Іран. Ён паабяцаў жорсткі адказ на напад. Паводле агенцтва Bloomberg, найбліжэйшым часам Байден можа аддаць загад на беспасярэднія удары па тэрыторыі Ірану. Іранскія сілы паветранай абароны прыведзеныя ў рэжым максімальнай гатовасці. Тым часам прадстаўнік іранскай місіі Прэаан заявіў, што ягоная краіна недатычная да нападу на амерыканскія войскі. Адказнасць за атаку ўзяў на сябе шыіцкі рух «Ісламскі супраціў Іраку». Варта зазначыць, што ўчорашні абстрэл стаўся першым выпадкам гібелі амерыканскіх вайскоўцаў на Блізкім усходзе з моманту нападу Хамасу на Ізраіль. Прэзідэнта Фінляндыі абяруць у другім туры. Падчас учорашняга галасавання ніхто з прэтэндэнтаў на галоўную пасаду не здолеў набраць неабходных 50% галасоў. У другі тур, што адбудзецца 11 лютага, прайшлі былы прэм'ер-міністр Александр Ступ, які набраў болей за 27% галасоў, і былы кіраўнік МЗС Фінляндыі Пека Хавіста, які адстаў ад Стуба на 1,5%. Варта зазначыць, што абодва кандыдаты асуджаюць расійскае ўварванне ва ўкраіну, выступаюць за далейшую дапамогу ўкраіне і нават прапановваюць пазбаўляць грамадзянства асобаў, якія цяпер маюць 2 – расійскае і фінскае. Гэта першыя прэзідэнцкія выбары з моманту уступлення Фінляндыі ў НАТО.
У Віцебскім раёне кіроўца мясцовага сельскагаспадарчага прадпрыемства разам з супрацоўнікамі ДАІ уратавалі зняможанага аленя. Кіроўца звярнуў увагу на жывёліну, якая выйшла да дарогі і амаль не рухалася. Мужчына пабачыў, што алень вельмі слабы і пастанавіў дапамагчы. Пачаў званіць у розныя службы. На дапамогу прыехалі супрацоўнікі ДАІ. Праз некалькі гадзінаў аленя перадалі дактарам Віцебскай ветэрынарнай акадэміі. Тыя дыягнаставалі, што жывёліна была ў стрэсавым стане, знясіленая і галодная. Хутчэй за ўсё, алень адбіўся ад статку. Пасля лекавання і рэабілітацыі яго адпусцяць у лес. Падрабязней пра гэтыя і іншыя навіны ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе і пры ўмове, што для вас гэта бяспечна, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.